Вітанне, сябры! Падрыхтаваў для вас сёння два прыгожыя летнія словы, якія вельмі сугучныя паміж сабой, але ўсё ж маюць розныя лексічныя значэнні. Дарэчы, такія словы называюцца паронімамі. І словы гэтыя лецішча і летнік. Пачнем? Лецішча – гэта летні дом, ці дом, у якім вы жывяце летам. А калі сказаць папросту па-руску, то што атрымаецца? Атрымаецца дача. Але адчуваеце розніцу? Калі мы кажам «дача», у некаторых адразу пачынае крывіцца твар, бо ўзнікаюць не вельмі такі добрыя асацыяцыі, звязаныя з цяжкай, бясконцай працай. А калі мы кажам «лецішча», то адразу уяўляюцца пастрыжаныя лужайкі, газончыкі, альтанкі, мангальчыкі, карацей, адпачынак. Вядома, слова «летнік» таксама звязаны з летам, але ўсё ж такі яно абазначае дзіцячы летні лагер, ці, як зараз кажуць па-руску, аздаравіцельны лагер, які раней называлі піянерскім. Сябры, няхай дзеці ўжо пачынаюць выбіраць на лета летнік, а дарослыя рыхтавацца да працы ці адпачынку на лецішчы. Усяго добрага, да сустрэчы!